Припинок. Диспетчерский пункт. Палац спорту «Виктория». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Палац спорту «Виктория». Припинок. Палац спорту «Виктория». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Гаврилова. Припинок. Гаврилова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Фок. Припинок. Фок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Дитячий городок. Припинок. Дитячий городок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Парк воїнів-інтернаціоналістів. Припинок. Парк воїнів-інтернаціоналістів. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Технічний університет. Припинок. Технічний університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Богданчука. Припинок. Богданчука. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод. Припинок. Завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центр молодежной творчости. Припинок. Центр молодежной творчости. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Зеленая. Припинок. Зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мопра. Припинок. Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Проспект Машерова. Припинок. Проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. ЦУМ. Припинок. ЦУМ. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Леніна. Припинок. Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Сквер Іконнікова. Припинок. Сквер Іконнікова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Площа Леніна. Припинок. Площа Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Парк 1 мая. Припинок. Парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мостовая. Припинок. Мостовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Матросова. Припинок. Матросова.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак вясёлыя. Припинок. Вясёлыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак прыгарадная. Припинок. Прыгарадная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Адамкоўская. Припинок. Адамкоўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Пошта. Припинок. Пошта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Рэчыцкая. Припинок. Рэчыцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Хлебпрам. Припинок. Хлебпрам. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Школа. Припинок. Школа. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Агратранс. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Агратранс. Канцавы прыпынак. Припинок. Агратранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Агратранс. Припинок. Агратранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Школа. Припинок. Школа. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Хлебпрам. Припинок. Хлебпрам. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Рэчыцкая. Припинок. Рэчыцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Пошта. Припинок. Пошта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Адамкоўская. Припинок. Адамкоўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак прыгарадная. Припинок. Прыгарадная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак вясёлыя. Припинок. Вясёлыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак прэскіх дывізій. Припинок. Прэскіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак маставая. Припинок. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак парк 1 мая. Припинок. Парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак тэатр. Припинок. Тэатр.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – музей выратаваных каштоўнасцей. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праездныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Музей выратаваных каштоўнасцей. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – інтурыст. Припинок. Інтурыст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Белтелекам. Припинок. Белтелекам. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – праспект Машэрава. Припинок. Праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Мопра. Припинок. Мопра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Зялёная. Припинок. Зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Цэнтр маладзёжнай творчасці. Припинок. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Завод. Припинок. Завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Богданчука. Припинок. Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Тэхнічны універсітэт. Припинок. Тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Припинок. Парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Фок. Припинок. Фок. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гаўрылава. Припинок. Гаўрылава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Дыспетчерскі пункт. Палац спорту Вікторыя. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Дыспетчерскі пункт. Палац спорту Вікторыя. Канцавы прыпынак.